Добрый день, поважаныя дети, поважаныя бацькі. Сегодня мы с вами познаёмимся с сказкой Геннадия Власенко «Гонарлівая кветочка». Твор вывучаецца на уроках пазакласнага чытання ў другім класе. Геннадзь Власенко, казка «Гонарлівая кветочка». Завітала ў наш край вясна, і ўсё наўкол зеляніць да квітнець пачало. І лес, і луг, і поле. Усюды вясна працаўніца паспявае, усюды свае парадкі наводзіць. Дайшла чарга і да саду. Зацвілі вішні, слівы, грушы. Нарэшце і на галінках маладзенькай яблыні кветачкі распусціліся. «Якая я прыгожая!» – усклікнула кветачка. «А мы хіба не прыгожыя?» – пакрыўдзіліся сяброўкі. Надзьмулася першая кветачка. «Вы аднолькавыя», – сказала яна, – «а я асаблівая, не такая, як усе». Якраз у гэты час пчолкі ў сад прыляцелі, над кветачкамі закружыліся. А кветачкі і рады. Да сябе пчолак запрашаюць, духмяным нектарам частуюць. Толькі ганарлівая кветачка адвярнулася, ні адну пчолку не пачаставала. Яшчэ і пасмяялася з сябровак, што дарма нектар свой пчолкам аддалі. «Вось убачыце, – казала яна, – кепска вам без нектару будзе». Сапраўды, прайшло некалькі дзён, і пачалі з усіх кветачак пялёсткі ападаць. «Ага!» – усклікнула радасна ганарлівая кветачка. «Аддалі свой нектар пчолкам, таму і пялёсткі з вас ападаюць. А мае не ападуць, бо я не толькі самая прыгожая, але і самая разумная з усіх вас». «Дурненькая ты!» – сказала ёй яблыня. За нектар пчолкі апылілі кветачкі, і неўзабаве яны ператворацца ў прыгожыя духмяныя яблычкі. Усе, акрамя цябе. А ты засохнеш, ападзеш, і ніхто не ўспомніць цябе добрым словам. Поважаныя дзеці, поважаныя бацькі, ставьте, калі ласка, лайки, подписывайтесь на канал. Дякую вам за увагу!